спявали песню, что и мы пяем. Хвала на вышинях, хвала на вышинях, и спокой на земле. Хвала на вышинях, хвала на вышинях, и спокой на земле. И с покорой кланялись все ему, отдали пощаду Богу нашему. Хвала на вышинях, хвала на вышинях, и спокой на земле. Хвала на вышинях, хвала на вышинях, и спокой на земле. Обвестил ангел святый об чудах там, неведомых на земле ради людям. Хвала на вышинях, хвала на вышинях, и спокой на земле. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Ласка Пана нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Щиро вітаю вас усіх, дорогі брати і сестри, у святині Божій. Стараемся не пропускать недельку, приходить у храм, помолиться, отдать Богу належное. Падчас гэтай святой імшы будем молиться у наступных інтэнцыях. Будем молиться за померлую Марию Мамедову у третью гадовину пасля смерти. И молимся за все души чыстцовые. Просим за их, просим, каб добрый Бог, злитывавшийся, проявивший свою милосердность и любовь, принял их у владарства радости и счастья вечного. Мы, люди слабые, мы, люди грешные, перепросим Бога за наши грехи, за наши слабости, как угодно и достойно скласть их эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занядбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, заусёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за мяне, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами.
помолимся. Усемогутный вечный Боже, Ты керуешь небом и землею. Выслухай ласкаво просьбы Твоего народу и одари наши часы спокоем праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які с Тобой живи и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги пророка Исаии. Пан сказал мне: «Ты, слуга мой, Израиль, у Тебе я прославлюся. А цяпер кажа Пан, які стварыў мяне ўжо ад улоня маці слугой сваім, каб вярнуў для яго Якуба і сабраў для яго Ізраэль. І я праславіўся ў вачах Пана, а мой Бог стаў маёй сілай. Ён сказаў: того мала, каб ты быў слугой маім, каб аднавіў патомства Якуба, каб вярнуў рэшту Ізраэля. Я зраблю цябе святлом народаў, каб збаўленне маё дасягнула аж да краю зямлі». Это Слово Божие. Прихожу, Боже, сповнить Твою волю. Прихожу, Боже, сповнить Твою волю. Я твердо сподівався на Пана, і Он схилився надо мною, і почув мой крик, і поклав мої вусни новую песню, спев хвали нашому Богу. Прихожу, Боже, сповнить Твою волю. Бог мяры приношений Ты не пожадал, але Ты открыл мне уши. Усе спаления мяры за грех Ты не потребуешь. Тады сказал я: «Вось иду». Прихожу, Боже, сповнить Твою волю. У початку книги написано про мяне, я пожадал сповнять Твою волю, и Твои законы живут у сердце моим. Я обвящал Твою справедливость на великом сходе и не закрывал устно своих. Ты это ведаешь, о Пане. Прихожу, Боже, сповнить Твою волю. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати. Пробачте. Початок першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Павел, волей Божией покликаны быть апостолом Иисуса Христа, и братцам Стен, костелу Божому у Коринте, тим, хто освячений у Христі Єсусі, покликаним святим разом з усіми, хто у кожному місці закликає ім'я Пана нашого Єсуса Христа, їхнього і нашого. Ласка вам і спокой от Бога Отца нашего и Пана Иисуса Христа. Это Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Слово сталося телом и поселилось між нами, а тим, хто прийняв
читанні святого Євангелія, а водлі Яна. Хвала Тебе, Пане. У той час Ян убачив Ісуса, який йшов до його, і сказав: «Вось ягнё Божие, якое бяре на сябе грахі свету». Гэта той, пра якога я казаў: «Пасля мяне ідзе муж, які апярэдзіў мяне, бо ён быў раней за мяне, і я не ведаў яго, але для таго прыйшоў я хрысціць вадою, каб ён аб'явіўся Ізраілю». І сведчыў Ян, кажучы: «Я бачыў дух, які сыходзіў з неба, як голуб, і спачываў на ім. Я не ведаў яго, але той, хто паслаў мяне хрысціць вадою, сказаў мне: над кім убачыш дух, які сыходзіць і застанецца над ім, то ёсць тым, хто хрысціць Духам Святым. І я бачыў і засведчыў, што ён Сын Божы». Гэта словы Пана. Хвала Тебе, Христе. Нехай словы святого Євангелія змиють правини наші. Амінь. Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє Євангеліє знову вертає нас до події, над якою розважали ми у минулую неділю. Подія, падчас якої на раце Йордан сустракаються два Божих мужи. Святий Ян Хреститель, апошній пророк Старого Заповіту, і сам Христос, Месія, до з'явлення якого, до прийстя якого святий Ян рыхтаваў Ізраіль, рыхтаваў народ выбраны. Ну і гэтая падзея таксама мае дачыненне да эпіфаніі, гэта значыць аб'яўлення Пана, бо святы Ян, указваючы на Езуса, аб'яўляе усяму люду ягнё, баранка Божага, які возьме на сябе грахі усіх людзей. Святы Ян Хреститель ад Бога меў заданне, каб прыгатаўляць людзей, прыгатаўляць народ да гэтай падзеі, заклікаць да пакаяння, заклікаць людзей да навяртання, да паправы ўласнага жыцця і ўрэшце аб'явіць народу Сына Божага. Вада, створаная Богом, заўсёды была такім сімвалам ачышчэння. І людзі прыходзілі на Йордан да Яна, каб з пакаяннем абмыцца ад сваіх грахоў, ад сваіх слабасцяў, ад сваіх злых учынкаў і рашуча пачаць новае, святое, пабожнае жыццё. Гэта быў такі правобраз сакраменту хросту, які мы сёння маем у касцёле. Христос, які не меў патрэбы ў пакаянні, бо быў абсалютна чысты, быў абсалютна дасканалым, бо быў Сынам Божым, уваходзіць у Йордан, у водах якога тысячы людзей прынялі хрост пакаяння. Уваходзіць у гэтыя воды на знак таго, што бярэ гэтыя грахі, нашыя грахі, нас, грэшнікаў, на сябе, і каб потым прынёсшы ахвяру найвышэйшую, найдасканалейшую ахвяру на крыжы, адчыніць нам зноў брамы валадарства Божага. І ў той самы момант, як мы разважалі ў мінулую нядзелю, калі Езус уваходзіць у Йордан, асвячаюцца усе воды зямлі. Вада становіцца знакам новага запавету і набывае уласцівасць замываць гэты першародны грэх нашых прабацькоў Адама і Евы, які як праклён нясем у сабе і перадаем з пакалення ў пакаленне. З гэтага граху бяруцца ўсе іншыя грахі, нашыя схільнасці да злога, тое, што мы адчуваем, нашыя слабасці. Ну і сакрамент хросту адкрывае чалавека да прыняцця ласкі Божай. Ласкі Божай, якая неабходная, каб жыць сапраўдным такім святым і пабожным жыццём. Ласку Божую цяпер мы прымаем ад Бога у касцёле, у святым касцёле, праз сакраменты, як вучаць багаслоўе, тэалогія, што праз нябачныя, праз бачныя нейкія знакі, дзеянні, абрады мы атрымліваем нябачную Божую ласку.
на русском языке, чтобы было понятно, благодать. Ласка Божия, на русском благодать Божью прымаем. Ну, а яна нам неабходная, гэтая ласка. Мы, канешне, самі карыстаючыся тым, што дае нам Бог, прымаем гэтыя ласкі, гэтыя дары, але памятаем, што Бог за нас нічога рабіць не будзе. Бог дае нам гэтыя магчымасці, дае дары, гэтыя ласкі, каб мы імі карысталіся, а самі, канешне, павінны, карыстаючыся тым, што Божанька нам дае, гэтыя вялікія магчымасці для збаўлення, павінны самі працаваць самі над сабою, над сваімі слабасцямі, над сваімі грахамі. Бо ў гэтым свеце нішто не даецца без працы, без высілкаў, асабліва ў духоўным жыцці. Таму, дарагія, стараемся, ходзім у храм Божы, прымаем гэтыя сакраменты, споведь, хрост, пачынаецца, канешне, ўсё з хросту, біжмаванне, гэтыя дары Духа Святога, якія мы прымаем, намашчэнне хворых, які аздараўляе і духоўна, і фізічна, просім у Бога здароўя, і, канешне же, Эўхарыстыя, святая камунія, якая як духоўны хлеб, духоўны пасілак, дае нам духоўныя сілы, так неабходныя. У сённяшнім Евангеліі Ян Хрысціцель вызнае веру ў Ісуса Хрыста, вызнае і сведчыць, што Ён сапраўды ёсць Сынам Божым. Давайце мы устанем і разам вызнаем нашу святую хрысціянскую, апостальскую, каталіцкую веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і уцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых, валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл. Вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаем у васкрашэнні памерлых вечнага ў будучым свеце. Бог паказвае нам праз Ісуса Хрыста сваю любоў, узнясём да Яго нашыя просьбы. Молімся за паўсюдны касцёл, каб, абвяшчаючы Евангелле Хрыста ў свеце, Ён вёў людзей да пазнання праўды. Цябе просім. Молімся за кіраўнікоў дзяржаў, каб яны належным чынам ацэньвалі і падтрымлівалі хрысціянскія каштоўнасці. Цябе просім. Молімся за бацькоў, якія вырашылі хрысціць сваіх дзяцей, каб яны не забываліся таксама пра іх рэлігійнае выхаванне. Цябе просім. Молімся за хворых і церпячых, каб яны адчулі блізкасць Езуса Хрыста, спазналі Яго любоў і ў Яго шукалі падтрымкі. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб чарговы літургічны перыяд
наблизил нас до Христа и до наших ближних. Тебе просим. Молимся у інтэнцыі гэтай святой імшы за памерлую Марыю Мамедаву у 3-ю гадавіну пасля смерці, таксама за душы церпячыя ў чыстцы, каб добры міласэрны Бог прыняў іх у валадарства радасці і шчасця вечнага. Цябе просім. Добрый Боже, выслухай наши молитвы, каб мы были верными Твоим заповедям и сведчили об Твоей любови уласным прикладом. Праз Христа, Пана нашего. Наши дары прими, о Боже, что складаем на алтарь Тебе. С верой и надеждой не просим, обдары любовью, хай душа Тобой живет. Дай познать нам волю Твою, Пане. Хочем жить по воле слов Твоих. Местями мы был мизерным марный, Тебе без Тебе блукаем, шаг нам освети. Просим, дай нам ласку Твою, Пане. Поможи нам братьями прести. Хочем быть с Тобою небесам, Твою величие, могутность вечно как хвалить. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашую ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Пане наш Боже, да поможи нам годно удзельнічаць у гэтых святых таямніцах. Бо калі мы складаем эўхарыстычную ахвяру, здзейсняецца справа нашага адкуплення праз Христа Пана нашага. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Возносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойче Усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем хвалу Тваю разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна повышения, благословленный Той, кто приходит у имя Пана.
Сапраўды, Боже, Ты святы і справядліва хвалі Тебе ўсё Твоё стварэнне, бо пра Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейсную моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Ісуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго духоўнае ў воскресенье, Яго цудоўнае ў воскресенні ў небаўшэсце і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякою складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Казімірам і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Твою нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету спакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугою Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па волі Тваёй стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх. Памятай пра слугу Тваю Марыю, якую Ты паклікаў да сябе з гэтага свету. Дазволь ёй, якая стала праз хрост падобнай у смерці да Твайго Сына, таксама удзельнічаць у Яго воскресенні, калі Христос уваскрасіць целы памерлых з праху зямнога, і нашыя смяротныя целы прыпадобніць да свайго хвалебнага цела. Нашых памерлых братоў і сясцёр і усіх, хто у ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі у валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале.
калі вытрыш усе слёзы з вачэй нашых, бо убачыўшы Цябе, Бога нашага, такім, якім Ты ёсць, праз усе вякі будзем падобнымі да Цябе і будзем хваліць Цябе бясконца, праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, с Христом і у Христе, Табе, Божа Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усі вяки вечные. Молимся до Отца Небесного, так, як нас навучив Єсус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам праведны наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольные от граху и захаванные от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыстя збаўцы нашага Иисуса Христа. О Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодна с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, передайте один одному знак спокою. Спокойно. Спокойно. Ось баранок Божий, ось той, хто бяре на сябе грахи свету, благословленные покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты войшов до мяне, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя.
Дивная хвала, могутність та прийняв, владара, що створив всю світ, принизившийся мир і остався для всіх нас, такий малий, як гостий хліб. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Скорися перед ним, пред Господом твоим, о нем подымет тебе, даришь ты все отдай, как целком нас принял, то на всего себе дает. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Противная хвала, могутність та прийняв, владара, що створив всю світ, принизившийся мир і остався для всіх нас, такий малий, як гостий хліб. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Скорися перед ним, пред Господом твоим, о нем подымет тебе, даришь ты все отдай, как целком нас принял, то на всего себе дает. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний
Молимся. Пане наш Боже, наполни нас духом Твоей любови и у Своей добрыни з'яднай усих, кого Ты посилю одним хлебом небесным, праз Христа Пана нашего. Святый Арханёле Михале, пекла сатану і інших, які на згубу душу снують по світі. Присядьте, дорогие, на хвилинку, послухаем объявы на наступны другі звичайны тыдзень. 17 студзеня у аўторак успамін святого Антонія Абата. 21 студзеня, субота, успамін святой Агнешкі, панны і мученицы. Святая імша на наступным тыдні ў стоўбцах кожны дзень, як звычайна, о 9 і 18 гадзіне. У нядзелю о палове 10 раніцы і 18. У нядзелю святая імша у Ацэдзе 8 раніцы, у Жацераве 12 гадзін, у Новым Свержні о 14 гадзіне. Выказваем шчырую удзячнасць за ахвяраванне на будаўніцтва касцёла. І ксёндз Пробашч таксама дзякую усім жанчынам, таксама асабліва за уборку касцёла. У ларку можна набыць часопіс Авы Марыя, каляндар на 2023 год, новы запавет, іншую каталіцкую літаратуру, ружанцы, крыжыкі, свечкі для хросту і шмат іншага. Пастарскія наведванні працягнуцца на наступным тыдні і будуць у такім парадку. Ксёндз Ігар, 16 студзеня у панядзелак, вуліцы танкістаў, Кутузава, завулкі танкістаў Якуба Коласа, стадыённы. Пасля 11:30. Потым вуліцы Гагарына, магістральная, Брэсцкая, завулкі Гагарына, магістральны і Брэсцкі пасля 16 гадзіне. 17 студзеня у аўторак, вуліцы Чыгуначная, Маяковскага, Ніцкевіча, Камінтэрна, Горкага, Багінскага пасля 12 гадзіны, таксама вёскі Любкаўшчына, Суднікі пасля 15 гадзіны. 18 студзеня у сераду, вуліцы Камарова, Чарняхоўскага пасля 15 гадзіны. Ксёндз Дмітрый у панядзелак, заўтра, Коласава вёска, пасёлак Коласава пасля 12 гадзіны, таксама вуліца Энгельса, дом 13 пасля 16 гадзіны. 18 студзеня у сераду, вуліцы Цэнтральная, дамы 13, 15, 15А, 17, 17А і 19 пасля 16 гадзіны. У чацвер, 19 студзеня, вёска Раёўшчына пасля 12 гадзіне. І 21 студзеня, субота, вуліца Цэнтральная, дом 8 пасля 12 гадзіне, але там будзе з перапынкам. Бо у нас у касцёле будзе катэхеза для моладзі. Ведаю, што там шмат жыве нашых парафіянаў. Вось, там недзе будзе 2 гадзіны перапынку і аж да вечара будзем наведаваць вуліцу Цэнтральную, дом 8. Дарагія, няхай добры Бог вас благаслаўляе на наступны тыдзень, дае вам радасць, дае вам спакой. Ну і, канешне, дарагія, не забываем, што шмат залежыць ад нас саміх, наколькі мы стараемся быць сапраўднымі хрысціянамі, як мы стараемся працаваць над сваімі слабасцямі. Кожны, напэўна, ведае, у чым, на што храмае, якія хваробы духоўныя мае, і стараемся мабілізаваць усе свае духоўныя сілы. Няхай добры Бог вам у гэтым дапамагае і шчасціць. Пан з вами. И с духом твоим. Няхай вас благословить Бог усемогутный,
Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите у спокои Христа. Дякує Пану Богу. Зараз я подойду до труни слуги Божого Фабіяна, помолюся, а потім у інтенції гэтай святої імши за Марію Мамедову у третю годовину після смерті і за душі чистові помолимся молитвою Ангел Панський. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пане Єзу Христе, збавца наш, напярэдадні сваёй смерці Ты молился да усемагутнага Отца, каб усе, хто верыць у Цябе, былі адно. Май ласку праславіць цудамі пабожнага слугу Твайго Фабіяна, які ўсё жыццё сваё у працы і цярпенні прысвяціў таму, каб споўнілася жаданне Тваё, каб настала адна аўчарня і адзін пастар. Просим Тебе, Пане, про заступництво Найсвятейшей Маці Твоей, королевы Ружанца, верным шанавальникам, якой был отец Фабіян, долучи его до лику благословленных. Ойче наш, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Витай, Мария, полная ласки Панства. И благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрад веку, теперь и заусёды, и на веки вечные. У имя Отца и Сына и Духа Святого. Ангел Панский звестовал Панне Марии.